Вы з намі, а значыць, імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый дзень! Сёння мы прыйшлі ў гэтую студыю, каб паспрабаваць свае сілы ў веданні беларускай мовы, гісторыі, культуры. У нашай камандзе ёсць такія гульцы, як Ліза, Павел, Марыя, Маргарыта. Я капітан каманды Курака Александра. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску тыква, па-беларуску які месяц папярэднічае студзеню? Галосны ці зычны гук абазначаецца літарай уніскладовая. З якой краінай Беларусь мае самую працяглую мяжу? У якім годзе была праведзена стратэгічная аперацыя Вялікай айчыннай вайны «Багратіён»? У якім стагоддзі ўзнікла першая дзяржава на тэрыторыі Беларусі? Нагавіцы – гэта шкарпэткі ці штаны? Назовіце імя беларускага драматурга Макаёнка. Як называецца галоўная царква горада? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Адгадайце загадку, стукае, грукае, а нідзе яго не відаць. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Александра, я набрала большую колькасць балаў. Я хочу гуляць другой, і я выбіраю тэму «Мова». Меня зовут Маргарита, я набрала 20 баллов, я выбрала категорию «Культура» и буду гулять 3. Мяне завуць Марыя, у мяне 3 вынік, гуляць я буду першая ў катэгорыі гісторыя. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Маша, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста.
Маша, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. З якім настроем вы прыйшлі сюды? Я трошки хвалююся, але я лічу, што гэта будзе цікавая гульня. Я думаю, што у вас усё атрымаецца, Маша. Першае пытанне, увага. Як старажытныя славяне называлі скандынаўскіх ваяроў і гандляроў, якія марскім і рачным шляхам траплялі на беларускія землі? Вікінгі, варагі ці нарманы? Быў такі путь з вараг у грэкі. Ён праходзіў праз Еўропу, но гэта, по-моему, былі не скандынаўскія страны. Это быў сухапутны путь. Я не памятаю, таму я выбіраю варыянт вікінгі. Вельмі ўзрадуецеся, калі адказ будзе правільным? Наверно. А калі неправільным? Ну, гэта ж не канец света. Добра. Варагі ў 9-11 стагоддзях былі частымі і не заўсёды запрошанымі гасцямі на беларускіх землях. Менавіта так іх беларусы і называлі варагі. Вы неправільна адказалі. Наступнае пытанне. Перад вами фота Ружанскага палаца. Скажыце, якому вядомаму магнацкаму роду належаў Ружанскі палац? Сапегам, Радзівілам ці Агінскім? Я знаю, што гэта точно не Радзівіла, таму што іх палац знаходзіцца ў Несвежы. Сябры, мне нужна ваша дапамога. Машачка, вось такія вынікі атрымалі мы. За сапегаў 1 чалавек, за радзівілаў таксама 1 чалавек і за агінскіх 2 чалавекі прагаласавалі. Вы можете пагаджацца, можете не пагаджацца, падумаць яшчэ. Я выбіраю адказ агінскім. Гэты цудоўны архітэктурны помнік, які вельмі часта называюць беларускім Версалем, належаў роду сапегаў. Ваш адказ неправільны. Правільны адказ сапегі. Але, Маша, на трэцяе пытанне вы абавязкова знойдзеце адказ. Калі ў Беларусі адбылася сапраўдная бульбяная рэвалюцыя? 16 стагоддзе, 18 стагоддзе і 19 стагоддзе. Мабыць, гэта калі на палях крысціяне пачалі масава расціць бульбу, і яна стала асноўной крыніцай ежы. Асноўны спажытак, так? Я выбіраю 19 стагоддзе. Не 16. Не 16. А вы думаеце, што ў 16 стагоддзі не вырошчвалі ў такіх маштабах, як зараз, напрыклад? Думаю, не вырошчвалі. А 18 яно ўсё ж такі бліжэй да 19-го. Не збівайце мяне, я выбрала 19 стагоддзе. Ну, добра, не будзем спрачацца, я прымаю ваш адказ. Калі б вы сказалі, што гэта 16 стагоддзе, я б адразу вам адказала неправільна. У нас застаюцца 18 і 19. І вы выбралі 19 і зрабілі правільна. Таму што ў 19 стагоддзі ў сувязі з эканамічнымі зменамі пачынаецца імклівы рост пасеваў бульбы ў Беларусі. Віншую, ваш адказ правільны. Дзякую. Машачка, 4-е пытанне. Якая палітычная партыя была заснавана ў Беларусі самай першай? Беларуская сацыялістычная грамада, Беларуская сацыял-дэмакратычная партыя ці камуністычная партыя бальшавікоў Беларусі? Если я правильно памятаю, то гэта беларуская сацыялістычная грамада. Если нет, я прашу майго настаўніка прабачыць мяне. Давайте паглядзім, ці трэба вам прасіць прабачэння і гаварыць «выбачайце». Маша, самай першай палітычнай партыі Беларусі
з'яўлялася некамуністычная партыя бальшавікоў Беларусі. Гэта была беларуская сацыялістычная грамада. Віншую, Маша. Так. Яна, дарэчы, была заснавана ў 1903 годзе. Так вы ўсё памятаеце, ўсё ведаеце, цудоўна. Хто з вялікіх князёў літоўскіх вырашыў прысвяціць жыццё служэнню Богу? Прыняў хрысціянства, пастрыгся ў манахі і прыняў імя Лаўрыш. Варыянты: Войшалк, Віцень ці Гедымін. Я не памятаю, калі яны былі князямі. Гэта князі літоўскія. Князі літоўскія, але перыяд я не ведаю. Пусть будзе Віцень. Няхай будзе Віцень, кажа Маша. Не Гедымін. Не Гедымін. Ну вы дакладна не ведаеце, Я што дакладна не ведаю. Віцень. Не Войшалк і не Гедымін. Нет. Я выбираю Віценя. Ну, безумоўна, гэта не Гедымін, і вы здагадваліся, што гэта не ён. Засталіся Войшалк і Віцень. І я скажу вам, што вы памыліліся. Войшалк – трэці вялікі князь Вялікага княства Літоўскага, сын вялікага князя Літоўскага Міндоўга. Пасля хрышчэння Войшалк наведаў Афон, а затым стаў заснавальнікам Лаўрышанскага манастыра, які існуе да сённяшняга дня. Імя гэтага вялікага князя – Войшалк. І мы пераходзім да апошняга пытання. Маша, паглядзіце, калі ласка, на экран. У якім населеным пункце Беларусі знаходзіцца прадстаўлены на фотаздымку мемарыял? Трасцянец, Ала ці Чырвоны бераг? Гэта не Алла, тому што я там была, і я знаю, што там такога няма. Это либо Трасцянец, либо Чырвоны бераг. Чырвоны бераг знаходзіцца ў Гомельскай вобласці. І Алла таксама ў Гомельскай вобласці. Я выбіраю Чырвоны бераг. Я прыняла ваш адказ, дзякуй. Гэты мемарыял называецца так: помнік дзецям, ахвярам Вялікай айчыннай вайны. Ён знаходзіцца у вёсцы Чырвоны бераг Жлобінскага раёна, дзе ў 1944 годзе нацысты стварылі лагер для забора крыві ў дзяцей. Дзякуй вам за адказы. Вы зарабілі 30 балаў. Я вам скажу, што для складанай гульні па гісторыі гэта даволі добры вынік. Вы можете працягнуць гульню і прымножыць колькасць сваіх балаў. Што трэба зрабіць? Адказаць на пытанне, якое я вам дадаткова задам. Гэтае пытанне не будзе мець варыянтаў адказаў і будзе з іншай катэгорыі. Вы рызыковы чалавек? Нет, але сёння я хочу паставіць усе 30 балаў. На кон. Цудоўна. Увага. Вызначце, калі ласка, род назоўніка Палын. Пусть будзе жаночы род. Але пачакайце, тут могуць быць пытанні са звёздачкай. Ну, я заўсёды кажу, што ў нас гэтыя пытанні не складаныя, але, яны, вядома, з нейкай закавыкай. Лічыце, што з зорачкай, так? У рускай мове які гэта род? Палынь. Палынь, она моя. Женскі род, наверное. Жаночы. А ў беларускай? Няхай таксама будзе жаночы. Яно маё, не скажаш. Таму я думаю паміж мужчынскім і жаночым. Жаночы род. Жаночы род. Палын па-беларуску. Мужчынскі род.
Вы помылились, Маша. Ваш отказ неправильный. Машечка, ну нічога страшного, ну прийшли ви сюди, у вас нічого не було. Ну і пойдете, так само нічого нема. Все добре, нічого не змінилося. Але які приємні ураження засталися, правда? Приємне. Усё добра. Так, менавіта так. Няхай усё у вашым жыцці складаецца так, як вы хочаце. Дякуй. Александра, я рада вітаць вас у гэтай студыі. Так само, добрый день. Добре. Скажыце, калі ласка, вось які прафесійны накірунак у жыцці вы для сябе абіраеце? Я далей буду рухацца ў медыцынскім накірунку. У 10 класе я была удзельніцай праекта «Студент БДМУ» на тыдзень. Вось я ездзіла ў Мінск і вучылася разам са студэнтамі ўжо на стаматалагічным факультэце. Вось мне гэта вельмі спадабалася і я думаю, што гэта мой шлях. Александра, вы ж будзеце дапамагаць людзям. Так. І рабіць іх усмешкі прыгожымі. Гэта цудоўна, цудоўна. Поспехаў вам Дякуй. на вашым шляху. Дзякуй. Ну а пакуль мова. Да. Першая прыступачка да перамогі. Вызначце словы, у якіх пішацца мяккі знак. 200, меньше ці праменьчык. У слова «меньше» я памятаю, калі мы рыхтаваліся да Алімпіяд, мне моя настаўніца Наталья Васильевна, яна гаварыла то, што у слове «больш» мяккі знак пішацца, таму што больш, а меньше не, таму што менш. Праменьчык, калі я памятаю, то гэта ЧК-ЧН, яна пішацца без мяккага знака, а вось 200, ўсё ж такі я выберу 200. Вось я больш упэўнена, то, што гэта правільны варыянт адказу. 200 адразу, так? Праменьчык, каменьчык, 200. Мабыць, просто... Мабыць, у 200 перадаецца мяккасць з «ц», таму мне кажется, тое, што яно праз мяккі знак. Праменьчык, прамень. Не, я ўсё ж такі адкажу 200. Ваш адказ? 200. І ён гэты адказ неправільны. Неправільна. Слова праменьчык Праменьчык. пішацца з мяккім знакам. Наступнае пытанне. У якім з гэтых слоў націск падае на другі склад? Я словы не буду прамаўляць, прамаўляйце вы, спрабуйце розныя варыянты. Слово «магазин», ну, магазин, я такога не чула ніколі ў жыцці, таму я яго сразу беру. У мяне остается пахмурна і навіна. Навіна, пахмурна, пахмурна не, пахмурна. Ну, пахмурна, калі б тут падаў на другі склад, было б пахмурна. Ой, цяжка. Я адкажу навіна, хай будзе навіна. Ну, калі б вы сказалі, што гэта слова «магазин», ну, я б здзівілася. Трэці склад у нас націскны ў гэтым слове «магазин». Гэта не ён. У нас застаюцца варыянты А і Б. Правільна сказаць «навіна». Трэці склад. Вы адказалі неправільна. Правільны адказ «пахмурна». Александра, мы ідзем далей. Ідзем. Знайдзіце сярод прапанаваных фразеалагізм са значэннем «засумаваць». Варыянты: замыліць вочы, трапіць да абрама на піва і павесіць нос на квінту. Замыліць вочы, калі параўноўваць з рускай мовай, гэта значэнне «абманваць», таму я яго зараз адброшу адразу. Вось гэта дакладна не, мабыць, штосьці другое, але не засумаваць. Ну, замыліць, мыла ж ніяк там да слёз не адносіцца, таму... Ну, чаму? Калі намыліць вочы, то вельмі так балюча і слёзы цякуць. Ну, ўсё ж такі, я думаю, што гэта павесіць нос на квінту, але я хачу, каб мае сябры зараз, мабыць, дапамаглі мне. Шаноўныя сябры, калі ласка, дапамажыце мне ў гэтым пытанні.
Александра, вось якія вынікі мы атрымалі. 2 чалавекі за выраз трапіць да брама на піва. Яны лічаць, што менавіта гэты фразеалагізм мае значэнне засумаваць. А 2 чалавекі назвалі павесіць нос на квінту. Мои сябры таксама оставили мне той же ж выбор. Першая частка фразеалагізма «павесіць нос» 100% гэта засумаваць, тому што павесіць нос вось так, ўсё ў жыцці дрэнна. Ну хай будзе В. Разбіраем ваш адказ. Ну вось замыліць вочы – гэта сапраўды звесці ў ўзман, як вы і гаварылі. Трапіць да брама на піва – гэта значыць памерці. А павесіць нос на квінту – засумаваць. І наступнае пытанне, 4. Вызначце словазлучэнне, якое ўжыта ў прамым значэнні. І варыянты: вясёлы ручай, дарагі ўспамін, светлы касцюм. Ну, гэта даволі лёгкае пытанне. Вясёлы ручай, гэта гаворыцца, вясёлы можна ужываць да чалавека, напрыклад, вясёлы чалавек, вось я зараз вясёлая, у мяне добры настрой, але ручай, ён не можа быць вясёлым, таму што гэта не жывая істота. Вось, яго мы сразу убіраем. Дарагі было б ужыта ў прамым значэнні, калі б гэта было, ну, напрыклад, дарагая рэч, а ўспамін гэта штосьці абстрактнае, а светлы касцюм, ну, вось, напрыклад, на вас зараз голубы, але таксама светла-голубы касцюм. Вось, таму я выберу варыянт В, светлы касцюм. Александра, ну што ж, вы выбралі словазлучэнне, якое ўжыта ў прамым значэнні, выбралі светлы касцюм. І правільна зрабілі. Малайчына! Я таксама папляскаю ў далоні. Наступнае пытанне. У напісанні якога назоўніка дапушчана памылка? Паглядзіце, калі ласка. Сябар, верасня, майстар. Ну, зараз будзем шукаць. Сябар дакладна напісан правільна. Верасня, я так понимаю, што гэта Форма ўскоснага клону слова верасень, верасень, верасня. Вось тут таксама перадаецца мяккасць. Я ўжо гэта па першаму пытанню зразумела. Таму я ўсё ж такі лічу, што тут памылкі нет. А вот майстар павінна пісацца майстар, а не майстр. Яно мне адразу ў вочы убілася. Таму майстар, той, што яно дапушчана памылка, гэта будзе мой адказ. Сябар. Слово напісана правільна. Сябар. Верасня. Адкуль узяцца тут мяккаму знаку, калі пачатковая форма верасень? А вось майстар сапраўды напісана неправільна. Малайчына, вы правільна адказалі. Дзякуй вам, Александра, за вашы веды. І яшчэ адно пытанне. Якое слова з прапанаваных не з'яўляецца назвай стравы? Верашчака, пячкур ці ламанцы? Ой, мне пасля другога пытання вельмі везёт. У нас на дошцы віселі розныя картачкі з фотаздымкамі і назвамі розных беларускіх блюд. Верашчака, калі я не памыляюся, гэта мяса з блінамі, гэта мачанка, а верашчака штосьці падобнае. Ламанцы гэта звычайныя блінцы. Вось, а пячкур, па-першае, я упершыню услышу гэтае слово. Мы таксама яшчэ на уроках разбіралі, як яны гатовяцца. Вось мы чыталі «Дядька кухар», калі яны варылі клёцкі ў бярозавым соку. А вось пячкур я такога не помню. Я лічу, што гэта не страва, што гэта штосьці другое. Ой, вось яны карткі на дошцы, разумееце? Пячкур таксама мог быць стравай, калі б яго засмажылі. Бо пячкур – гэта рыбіна, рыба. Вы правільна адказалі. Малайчына, вось калі пячкура адлавіць, пачысціць, засмажыць, то гэта будзе страва. Смажаны пячкур. Дзякуй, Александра, цудоўна.
Александра, вы зарабілі 40 балаў. У вас есть магчымасць прымножыць гэтую колькасць удвая, максімальна удвая. Што трэба зрабіць? На кон трэба паставіць пэўную колькасць балаў ці ўсе, атрымаць ад мяне пытанні з іншай катэгорыі і без варыянтаў адказаў, адказаць без памылак і атрымаць суму удвая большую. Што вы скажаце? Ну, трэба падумаць, я сама чалавек рызыковы. Гэта гульня, гуляць так гуляць. Таму, хай будуць усе балы на кон. Усе балы на кон. Усе балы ставіць Александра на кон. 40 балаў, добра, і атрымлівайце, калі ласка, пытанне з катэгорыі культура. Як называюцца беларускія святы, звязаныя з ушанаваннем памерлых продкаў? Іх 2. Калі ласка. Патрэбна 2 назваць? Так. Адно дакладна дзяды, яно восенню. Дзяды гэта такой ісконны беларускі празднік, але ў нас ёсць таксама радуніца. Таму мой адказ будзе дзяды і радуніца. І гэта правільны адказ, малайчына Александра. У вашай кішэньцы 80 балаў, і вы прэтэндэнт на перамогу. Цудоўна. Паглядзім, як згуляе Маргарыта. Так. Катэгорыя культура. Чакаем яе. Маргарыта, я вітаю вас у гэтай студыі. Прывітанне. Прывітанне. Скажыце, калі ласка, ці любіце вы падарожнічаць, вандраваць? Да, я вельмі люблю падарожнічаць. Я была амаль ва ўсіх гарадах Беларусі, і больш за ўсіх мне спадабалася Гродна. Гэта было проста падарожжа. Я з мамай, з бабуляй мы часта вельмі ездзім па розным гарадам. Ну, гэта такая цудоўная сямейная традыцыя, правда? Да. Я думаю, што яна будзе працягвацца яшчэ шмат гадоў. Я таксама думаю. Маргарыта, як і усім удзельнікам, я жадаю вам у вашай гульні перамогі. Дзякуй. У вас культура. І першае пытанне. Як называецца асноўны элемент плечавога адзення беларусаў, які быў абавязковай часткай мужчынскага і жаночага нацыянальнага касцюма? Гарсет, кашуля ці камізэлька? Если гэта плечавое адзенне, то гэта предполагает, что это верхняя частка. Ну, на плячах, так, На плячах. Ну, гарсет, яно, мабыць, похоже на русское слово корсет. Гэта вот здесь адзенне, якое уменьшае талію. Кашуля. Вот кашуля-камізэлька я не ведаю. Камізэлька, либо кашуля. Кашуля, я, правда, не памятаю, як па-беларуску будзе рубашка мужчынскага і жаночага нацыянальнага касцюма. Камізэлька, мне кажется, гэта, мабыць, якісьці галаўны убор. Я, мабыць, выберу варыянт Б. Кашуля. Мне чамусьці так кажется, што гэта кашуля. Вы думаеце, што не трэба пакуль да сяброў звяртацца? Думаю, пока не. Спрабуеце прыслухоўвацца да інтуіцыі. Да. Без гэтага адзення выйсці ў людзі было проста немагчыма. Усе іншыя элементы апраналіся менавіта на гэта. І гэта кашуля. Вы правильно адказалі. Малайчына, без сарочкі немагчыма было выйсці ў людзі. Наступнае пытанне. Звярніце, калі ласка, увагу на фотаздымак. Назавіце беларускі горад, герб якога адлюстроўвае рэлігійны сюжэт узнясення Дзевы Марыі. Гэта Магілёў, Мінск ці Віцебск? Як толькі я убачыла малюнак, герб, я подумала, што гэта адразу Магілёў. Но Віцебск гэта точно не.
у Віцебске не такі герб, гэта я памятаю. Магілёў либо Мінск, я сейчас буду думаць. Мабыць, яны похожи паміж сабой, гербы Магілёва і Мінска. Ну, друзья, к сябрам я пока не хочу обращаться. Магілёў. Магілёў. У 1591 годзе быў прыняты герб беларускай сталіцы. І ён адлюстроўвае рэлігійны сюжэт узнясення Дзевы Марыі. Вы неправільна адказалі. Правільны адказ – гэта герб Мінска. І мы ідзем далей. Наступнае пытанне. У якім горадзе Беларусі праходзіць традыцыйны рэспубліканскі фестываль нацыянальных культур? Гомель, Гродна, Брэст. Если гэта традыцыйны рэспубліканскі фестываль нацыянальных культур, то гэта Сожскі карагод і гэта Гомель. У Гродна... Ну, гэта харэаграфічны фестываль. Да. Харэаграфічны. Тут нічога пра гэта не гаворыцца. Традыцыйны рэспубліканскі фестываль нацыянальных культур. Тут вось вызначальная нацыянальных культур. Значит, гэта славянскі базар? У яго проста няма назвы. Славянскі базар, Сожскі карагод. Ён так і называецца. Традыцыйны рэспубліканскі фестываль нацыянальных культур. Пусть гэта будзе Гродна. Таму што гэта ваш любімы горад? Нет, я просто так лічу. Я рыскну, і я памяняю свой адказ на Брэст. На Брэст. Да. А навошта? Цікава. Один раз у 2 гады праходзіць фестываль нацыянальных культур. І ён праходзіць не ў Гомелі. Ён праходзіць у тым горадзе, які вам найбольш падабаецца наведваць. Гэта Гродна, Маргарыта. Маргарыта, ўсё цудоўна. Увага. Маргарыта, звярніце, калі ласка, увагу на фотаздымак. Гэта помнік аднаму з беларускіх мастакоў мінулага. Назавіце імя беларускага мастака 19 стагоддзя, дзякуючы замалёўкам якога да нас дайшлі выявы многіх архітэктурных помнікаў Беларусі, Украіны і Польшчы. Валенцій Ваньковіч, Іван Хруцкі ці Наполеон Орда? Я хочу паспрабаваць абраціцца к сваім сябрам. Калі ласка. Шаноўныя сябры, дапамажыце мне, калі ласка, з гэтым пытаннем. Маргарыта, у нас ёсць адказ ад тваіх сяброў. Яны сказалі ўсе, адзінагалосна выбралі Івана Хруцкага. Вы можете з імі пагадзіцца, а можете і не пагаджацца. Калі ласка. Поскольку я не ведаю ні аднаго гэтага мастака, я папрасіла сваіх сяброў дапамагчы мне. Яны усе адказалі адзін варыянт, літара Б. І я таксама буду адказваць літару Б. І вы думаеце, што усе яны ведаюць, а вы не ведаеце? Я больш арыентуюся на Паўла, поскольку ён алімпіяднік па беларускай мове і літаратуры. Вось, і я лічу, што Павел знае адказ на гэта пытанне. Іван Хруцкі, на вашу думку? Да. Валенцій Ваньковіч вельмі вядомы мастак старажытнасці, ён пісаў у асноўным партрэты. Іван Хруцкі у асноўным пісаў нацюрморты і партрэты. А вось Наполеон Орда, ён быў чалавекам шматграннага таленту, і ён быў не толькі мастаком, а яшчэ і літаратарам, музыкантам, кампазітарам і скульптарам. Маргарыта, вы адказалі неправільна. Правільны адказ – Наполеон Орда. Маргарыта, усё добра, ідзем далей. Наступнае пытанне.
Скажите, калі ласка, хто з беларускіх кінарэжысёраў стварыў экранізацыю вядомага літаратурнага твора у жніўні 44-го? І прозвішчы беларускіх рэжысёраў: Михаил Пташук, Віктор Тураў, Уладзімір Арлоў. Што вам першае прыходзіць у галаву? Мне спадабаўся Михаил Пташук. Михаил Пташук. Гэта моя першая думка. Мабыць, Віктор Тураў, а мабыць, і Уладзімір Арлоў. Няхай будзе Михаил. Няхай будзе Михаил Пташук. Да. У жніўні 44-го зняў беларускі кінарэжысёр Михаил Пташук. Цудоўна, Маргарыта, малайчынка. Дзякуй. Дзякуй. І яшчэ адно пытанне. О, Беларусь, моя калыска, жыццё маё, прытулак мой. З гарачаю любоўю нізка схіляюся перад табой. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Уладзімір Караткевіч, Янка Купала ці Пятро Глебка? Ну, я знаю Владимира Короткевича и Янку Купала. Глебку я таксама памятаю некоторые вершы, але мне кажется, что гэта не яго верш. Вам здаецца, што гэта Уладзімір Караткевіч? Мабыць, да. Я лічу, што гэта яго верш. Я б Купала выбрала. Я б тоже Купала. Маргарыта, гэта не Уладзімір Караткевіч, вы адказалі неправільна. І, дарэчы, не Янка Купала. Гэта верш Пятра Глебкі. Дзякуй вам за гульню. Маргарыта, у вас 20 балаў. Вы можете прымножыць свае балы удвая. Давайте паспрабуем. Паспрабуем, вядома, цудоўна. Свае 20 балаў вы ставіце на конт, правильно? Цудоўна. Згадайце імя тураўскага епіскапа, якога часта называлі златоустом паче всех воссиявших на Руси. Кирилла Туровский. Если я не помылилась зараз, то яго зовут Кирилл. Гэта мой адказ. Дзякуй. І гэты адказ цудоўны, ён правільны. Малайчынка Маргарыта, Дзякуй. у вас 40 балаў. Я вас віншую. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а падарунак сёння забірае Аляксандра. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.